Пан з вами. Читание святого Евангелия поводле Яна. У той час юдеї знов узяли камяніка укамінаваць Єзуса. Але Єзус сказав їм: шмат добрых учынкаў паказаў я вам ад Айца. За які з гэтых учынкаў хочаце камінаваць мяне? Юдеі адказалі яму: не за добры учынак хочам камінаваць цябе, а за блюзнерства і за тое, што ты, будучы чалавекам, робіш сябе Богам. Єзус адказаў ім: ці не напісана ў законе вашым, я сказаў, вы боги? Тыя, для каго было скіравана Слово Божие, названы богамі, а Пісанне нельга парушыць. То чаму ж вы гаворыце таму, каго Айцец асвяціў і паслаў у свет блюзнерыш? За тое, што я сказаў, я Сын Божы? Калі я не раблю справы Айца майго, не верьце мне. Аднак, калі раблю і не верыце мне, поверьте справам маім, каб пазналі і ведалі, што Айцец ува мне, а я ў ім. Тады яны зноў намагаліся схапіць яго, але ён ухіліўся ад рукі іхняй і пайшоў зноў за Ярдан, на месца, дзе спачатку хрысціў Ян, і заставаўся там. Многія прыйшлі да яго і казалі: Ян не ўчыніў ніводнага цуду, але ўсё, што Ян казаў пра яго, было праўдай. І шмат хто паверыў там у яго. Гэта слова Пана. Похвален Иисус Христос. Не хочу смерти грешника, але как навернулся и жил. Это слово, можно сказать, такой золотой ниткой пронизывают увесь час Великого Поста. Мы чули так шмат разов. Бог хочет, как мы жили. Але, калі проаналізуем свое быццё, мы можем заўважыць, што вельмі часта гэтае жыццё у нас выглядае трошки дзіўным. Жыццё гэта Божий дар. Дар, які мы атрымалі бясплатна, не за даляры, не за евы, конечно ж, не тым больш за беларускія рублі. Жыццё гэта Божий дар. Дар, якім я магу карыстацца, нястоўна развіваючы яго і быць шчаслівым чалавекам. Але таксама магу змарнаваць, магу утаптаць яго ў балота, магу выкінуць як непатрэбную рэч. Жыць гэта перадусім значыць ведаць, хто я такі. А як жа часта мы можам заўважыць у нашым грамадстве, што людзі не ведаюць, хто яны. Мы не ведаем вельмі часта, што мы людзі, што мы створаныя на вобраз і падабенства Бога. Як жа часта таксама бывае, што нават апошні шлях чалавека выглядае не як чалавека, але як звера. Закапваем сваіх родных, блізкіх без малітвы, як, прабачце, апошнія сабак. Жыць гэта перадусім значыць ведаць, што трэба паступаць адказна. А як жа часта мы у гэтым 21 стагоддзі пачынаем уцякаць ад праблем. Захоўваемся як той страус, галаву пясок і робім выгляду, што праблем няма. Жыць гэта значыць ставіць перад сабой канкрэтныя пытанні, куды я іду. А як жа часта мы не ведаем, куды нам ісці. Мы разгублены, мы знаходзімся на гэтым скрыжаванні нашага быцця, кідаемся ў одну прорву, пасля ў другую, набіваем шишкі. Спачатку гаворым, калі мы маладыя, што трэба закончыць школу, а там будзе бачна. Пасля паступіць у вышэйшую навучальную установу, пасля закласці сям'ю, а пасля жыццё мінае. І мы стаім на гэтым зноў жа скрыжаванні і глядзім, жыццё пражылі, гады ўжо не тыя, а на самай справе, ці жылі,
ці толькі існаванне. Жыццё пражыць — гэта значыць быць чалавекам. Гэта значыць паступаць сумленна, нават тады, калі мяне будуць зноў жа спрабаваць укаменаваць як Хрыста. Быць чалавекам тады, калі да мяне будуць скіраваныя праклёны. Быць чалавекам тады, калі да мяне будуць, можа, часам празываць, праклінаць за тое, што я хрысціянин. Жыць па-божаму — гэта значыць перадусім шукаць Бога у сваім жыцці. І не 2 разы ў год, але ў кожны момант жыцця. Шукаць Бога не толькі тут, у гэтым храме, вельмі прыгожым, але шукаць у сям'і, шукаць у месцы працы, шукаць на вуліцы. Жыць — гэта значыць паступаць па-чалавечаску. Паступаць тады, калі нас, можа, часам па нас будуць ездзіць, прабачце. Тады, калі нас нават будуць лічыць не за людзей. Жыць — гэта значыць таксама не даваць па сабе ездзіць. Імкнуцца выкарыстоўваць тыя правы, якія мы маем. Жыць — гэта значыць старацца перажываць, а не перажоўваць. Тады, калі мы пачынаем проста есці, спаць, працаваць, але калі запытацца, навошта ўсё гэта, мы не ведаем адказу. Бог гаворыць нам тут і цяпер: жыві. Дзеля гэтага я пайшоў на крыжовы шлях. І на гэтым крыжовым шляху ты можаш убачыць сябе. Можа, ты Понцій Пілат, які мяне асуджаеш на смерць, якому я не патрэбны, які абмываеш рукі і кажаш: гэта не я, гэта вы яго судзілі. Можа, ты жаўнер, які ўскладаеш на Хрыста крыж і кажаш: ідзі, але я не пайду за табой. Можа, я святая Вераніка, якая нават у збалелым, скрываўленым абліччы можа заўважыць Бога у сваім жыцці. Можа, я гэтыя жанчыны, якія здольныя галасіць, плакаць, але тады, калі прыходзіць час на канкрэтныя дзеянні, канкрэтную дапамогу, яны не здольныя гэта зрабіць. Можа, мы той натоўп, які здольны ісці за Хрыстом, але не для таго, каб атрымаць ад яго жыватворчую ласку, не для таго, каб атрымаць аздараўленне, але для таго, каб пляваць на яго, пінаць, але таксама жартаваць з яго. Бог трактуе нас сур'ёзна. Паглядзіце, ён узяў гэты крыж, ганебны знак смерці. Можа, мы гэтыя жаўнеры, якія прыбіваем Хрыста да крыжа, з векамі несправядлівасці, з векамі асуджэння, з векамі таксама абыякласці, а таксама млявасці. Можа, мы тыя жыды, яўрэі, якія, прываліўшы камень да магілы Хрыстовай, думалі, што ўсё скончана. А на самай справе ўсё распачалося. Христос гаворыць нам: жыві, жыві тут і цяпер, бо заўтра можа быць позна. Жыві, нягледзячы на тое, што многія будуць казаць: ты страчаны. Жыві, нягледзячы на тое, што многія будуць табе і рукі заламваць, і кідаць у вязніцу. Жыві, нягледзячы на тое, што цябе многія будуць лічыць нават не за чалавека. Жыві, гэта значыць не існуй. Жыві, гэта значыць паступай па справядлівасці, любові. Шукай гэтай любові, якая не крывадушнічае, любові, якая не шукае свайго, любові, якая называе ўсё таксама па імені, любові, якая грунтуецца не на сабутынніцтве, а на сяброўстве, якая з'яўляецца ахвярай, дарам асобы для асобы. Христос гаворыць: жывіце. Як жа часта мы, дарагія, уцякаем ад гэтага жыцця. Мы гаворым аб тым, што яшчэ маем час. Мы гаворым аб тым, што пачнем жыць духоўным жыццём тады, калі пайдзем на пенсію, тады, калі уладкуем нашых родных, блізкіх, знаёмых. А ці будзе гэты час? Можа, ўжо заўтра мы спаткаемся з нашым Збавіцелем. З нашым Збавіцелем, які судзіць нас будзе не з таго, колькі мы грошай запрацавалі, не з таго, колькі мы дачаў пабудавалі, не з таго, колькі мы агурцоў засадзілі, але судзіць нас будзе з таго, ці мы мусарылі каля сметнікаў, ці мы ездзілі без білета, ці мы стараліся ў кожны момант жыцця паступаць як людзі з вялікай літары, як прыклад чалавечнасці. А ці мы стараліся ў кожны момант жыцця адказваць на вельмі канкрэтнае пытанне:
за якіх гэтых учынкаў я хачу каменаваць Хрыста у сваім жыцці. Ці я не камяную Хрыста няўдзячнасцю, ці я не камяную Хрыста сваёй лянотай, ці я не камяную Хрыста за таго, што я проста хачу цячы ад яго. Жыві, кажа Христос. Паступай адказна. Шукай мяне ў сваім жыцці і знойдзеш. Знойдзеш паміма таго, што многія будуць цябе адцягваць. Будзе адцягваць і сям'я, будзе адцягваць той муж, які мужа п'е, будзе адцягваць таксама родныя, блізкія, а таксама сябры, якія будуць клікаць цябе на рыбалку, на паляванне. Шукай мяне. І сапраўды тады будзеш жыць, а не існаваць. Амén.